Аўтар намагаецца выглядаць старэйшым і адказным. Але як менавіта Мікола збіраецца несці адказнасць, ён не кажа. Няма ніякай размовы пра наступствы ці пра тое, што такія адносіны нездаровыя. Не ідзе ніякай гаворкі, каб падтрымаць ці хаця б абараніць Яну. Няма ніякай думкі, каб хоць неяк загладзіць гэтую шкоду. Акрамя таго, ён нават не выбачаецца за тое, што зрабіў. Напрыканцы яго допісу ёсць абзац, які дэманструе ў ім дасведчанага маніпулятара. Мне шкада, калі мае дзеянні прычынілі ёй боль. Я не хацеў, каб так атрымалася, і калі б мог вярнуцца ў той час, зрабіў бы ўсё, каб гэтых адносінаў пазбегнуць. Гэта класічная non-apology, у якім няма прызнання фактаў і няма адказнасці. Мне шкада, калі я прычыніў боль, нібыта гэта яшчэ трэба даказаць. Я не хацеў, каб так атрымалася, фраза, якая здымае з яго адказнасць і пераносіць акцэнт на выпадковасць. Пазбег бы гэтых адносін, гэта не пра яе, гэта пра свае ўласныя наступствы, якія яму хацелася б абысці. Для мяне гэта выглядае так, быццам Мікола шкадуе не аб тым, што ён нанёс Яне сур'ёзныя траўмы, а аб тым, што гэта стала вядома вялікай колькасці людзей. Гэта дакладна не падобна на паводзіны дарослага чалавека, які ўсведамляе сваю ролю і наступствы.